Аўтастрада да неба. Радыёпадарожжа па месцах эўхарыстычных цудаў. Разам з Карла Клаб. Хвала Христу, паважаныя радыёслухачы. Сёння мы працягваем наша падарожжа і дзе мы з вами будзем? А зноў мы будзем у Польшы. Бо ведаеце, Карла Акуціс у сваім такім даследаванні, калі ён збіраў гэтыя розныя прыклады эўхарыстычных цудаў і назбіраў іх больш за 100 выпадкаў па ўсім свеце, таксама было 5, напэўна, такіх цудаў эўхарыстычных менавіта у Польшы, якая зусім блізка краіна каля нас. І сёння мы з вами завітаем у такі горад, які многія з вас таксама былі. І мы былі ў гэтым горадзе, але пра гэты цуд нічога не ведалі. Сёння мы з вами адпраўляемся ў Кракаў. І менавіта ў Вавель. Таксама думаю, што многія з вас ведаюць і чулі пра гэта месца. І сёння я раскажу вам пра тое, што адбылося там у 1395 годзе. Справа ў тым, што ў гэтую гісторыю распачалася са злодзеяў, якія вырашылі папросту скрасці келіх, бо думалі, што гэты келіх ён залаты і думалі, што змогуць прадаць яго, зарабіць нейкія грошы, але яны скралі гэты келіх, і ў ім была гостая. Але, магчыма, для злодзеяў гэта папросту нічога не значыла. І яны, калі паглядзелі, што гэты келіх, ён, які гэты келіх, не золата, яны папросту выкінулі яго дзесьці ў дрыгву, у балота, за межамі вёскі. І ўся такая гісторыя. І тут мясцовыя жыхары праз пэўны час пачалі бачыць яскравае зянне ад гэтага месца. І нават біскуп не мог зразумець, як гэта можа быць так, што на такой далёкай адлегласці некалькі кіламетраў ідзе зянне з гэтага балота. І для іх гэта было так цікава. І тут былі такія пытанні, верыць у гэта ці не верыць у гэта, але яны вырашылі наблізіцца да гэтага месца і ўбачылі, што засталася некранутая гостая. І так цікава было, што яна нават была ў паветры, гэта гостая, і яна ўся свяцілася. І таксама гэты знак эўхарыстычнага цуда біскупам быў спрыняты як такі знак звыш, была арганізавана урачыстая працэсія, і на гэтым месцы была таксама пабудавана царква у гонар гэтага эўхарыстычнага цуда, і зараз гэта таксама цэнтр, у які прыязджае шмат палоўнікаў, і ёсць нават карціны, гэта 1345 год, дакументы, якія звязаныя з гэтым цудам. І цікава тое, што кароль Казімір III вялікі, ён вельмі быў адным з такіх энтузіастаў, хто падтрымаў будаўніцтва гэтай святыні і вельмі сам спрыяў распаўсюджванню рознай інфармацыі пра гэты эўхарыстычны цуд, што кажа, напэўна, аб тым, што гэта месца таксама было вельмі блізкім яго сэрцу. І, магчыма, штосьці асаблівае ён адчуў у гэтым месцы, што ў сваім жыцці стараўся, каб больш людзей даведалася, каб больш людзей мела магчымасць прыехаць у Кракаў і не толькі пагуляць па нейкім прыгожым вулачкам, па будынкамі натхніцца архітэктурай, а менавіта прыехаць у гэты касцёл, у гэту святыню, каб памаліцца на месцы гэтага эўхарыстычнага цуда. Шчыра кажучы, упершыню чую, што у Кракаве быў эўхарыстычны цуд і што ёсць гэта месца. Таму, магчыма, вы таксама не ведалі, то будзе нагода, калі будзеце ў Кракаве, дзесьці там з дапамогай Гугла пашукаць, калі штосьці не атрымаецца знайсці інфармацыю, то папрасіць дапамогі благаслаўлёнага Карла Акуціса. Можна знайсці яго старонку таксама ў інтэрнэце пра эўхарыстычныя цуды. Ёсць пераклады на рускую мову. На жаль, няма перакладаў на беларускую мову, але хто ведае, магчыма, гэта наша заданне на будучыню, знайсці, пачытаць больш падрабязна і завітаць у гэтую святыню. І магчыма, як гэта рабіў
кароль Казімір III вялікі таксама распавесці сваім сябрам пра гэту святыню. І няхай Дух Святы вас натхняе на гэтыя падарожжы, каб яны былі не проста пустымі шпацарамі, але менавіта нейкімі сцяжынкамі, якія будуць умацоўваць вашу веру. Хвала Пану, заставайцеся разам з намі. Аўтастрада да неба. Радыёпадарожжа па месцах эўхарыстычных цудаў. Разам з Карла Клаб.